Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 3. А паловіна першую наступнага дня лорд Генры Вотон выйшаў са свайго дома на Кёрзан-стрыт і накіраваўся да Олбані, каб праведаць свайго дзядзьку, лорда Фёрмара, дабрадушнага, хоць і некалькі раскаватага старога халасцяка. Звычайныя людзі лічылі яго эгаістам, бо з яго цяжка было выцягнуць лішнія пені. А ў вышэйшым свеце шчодрым і добрым, бо ён ахвотна частаваў абедамі тых, хто здаваўся яму пацешным. Бацька лорда Фёрмара быў нашым паслом у Мадрыдзе яшчэ ў тыя часы, калі Ізабела была зусім маладой, а Прыма і заваду яшчэ не было. Але рана пакінуў дыпламатычную службу, пагарачыўшыся з-за таго, што не быў прызначаны амбасадарам у Парыж, хоць лічыў сябе як мага больш прыдатнай на гэта месца кандыдатурай у сілу свайго паходжання, сваёй неадольнай схільнасці да бяздзейнасці, квяцістага стылю сваіх дыпламатычных дэпеш і сваёй празмернай цягі да асалод. Сынок дыпламата, які быў пры татку сакратаром, падаў у адстаўку разам са сваім бацькам, што многія ўспрынялі як дзівацтва, а праз некалькі месяцаў, атрымаўшы ў спадчыну тытул, сур'ёзна пачаў асвойваць вялікае арыстакратычнае мастацтва абсалютнага марнавання часу. У яго было 2 вялікія дамы ў Лондане, але ён аддаваў перавагу здымнай мэбляванай кватэры, лічачы гэта менш для сябе клапотным, а харчаваўся амаль заўсёды ў сваім клубе. Валодаючы вугальнымі шахтамі ў цэнтральных графствах Англіі, лорд Фёрмар часам удзельнічаў у іх кіраванні, апраўдваючы гэту нечаканую для яго праяву духу прадпрымальніцтва тым, што здабываючы вугаль, ён можа сабе дазволіць, як гэта належыць сапраўднаму джэнтльмену, тапіць свой камін дровамі. Па палітычных поглядах ён быў кансерватар, за выключэннем тых перыядаў, калі кансерватары былі пры ўладзе. У гэтым выпадку ён неміласэрна іх ганіў, называючы зграяй радыкалаў. Лорд Фёрмар бязлітасна трэціраваў сваіх сваякоў і таму быў героем у вачах сваіх слуг, якія папіхалі яго хто куды хацеў. Такі чалавек, як ён, мог нарадзіцца толькі ў Англіі. Тым не менш, ён пастаянна бубніў, што Англія коціцца ў бездань. Яго жыццёвыя прынцыпы даўно састарэлі, затое яго забабоны былі цалкам сучасныя. Калі лорд Генры ўвайшоў у пакой, яго дзядзька, апрануты ў паляўнічую куртку простага крою, сядзеў у крэсле. Ён паліў манільскую цыгару, чытаў «Таймс» і нешта бурчэў сабе пад нос. «Гары», – вымавіў стары джэнтльмен, – «што прымусіла цябе прыйсці да мяне ў такую рань? Я лічыў, што вы, Дэнзі, ніколі не ўстаяце раней за 2 гадзіну і не з'яўляецеся на публіцы раней за 5. Запэўніваю вас, дзядзя Джордж, я прыйшоў да вас выключна з-за сваяцкіх пачуццяў. Інакш кажучы, мне сёе-тое ад вас патрэбна». «Спадзяюся, не грошай?» – падазрона пацікавіўся лорд Фёрмар. «Ну добра, сядай і выкладывай, у чым там справа? Цяперашнія маладыя людзі чамусьці думаюць, быццам грошы вырашаюць усё». «Так», – прамармытаў лорд Генры, папраўляючы бутаньерку ў пятліцы, «і з узростам пераконваюцца ў гэтым усё больш. Але мне не трэба грошай, дзядзя Джордж. Яны патрэбны толькі тым, хто плаціць па рахунках, а я гэтага ніколі не раблю. Крэдыт – адзіны капітал малодшых сыноў, і на яго можна жыць прыпяваючы. Акрамя таго, я маю справу толькі з пастаўшчыкамі Дартмура, і, натуральна, яны мяне ніколі не турбуюць. Ну а да вас я прыйшоў па інфармацыю, прычым не карысную, а бескарысную». «Што ж,
Я магу табе паведаміць усё, што ёсць у сініх кнігах, хоць сягоння там друкуюць усялякую лухту. У тыя часы, калі я быў дыпламатам, гэта рабілі значна лепей. Але зараз, кажуць, дыпламатаў бяруць на службу толькі пасля іспытаў. Дык чаго ж ад іх чакаць? Экзамены, сэр, гэта поўнае глупства, ад пачатку і да канца. Калі чалавек джентльмен, то ён ведае якраз столькі, колькі яму трэба. А калі не джентльмен, то колькі б ён не ведаў, усё будзе яму не на карысць. Містер Дорыан Грэй не згадваецца ў сініх кнігах, вымавіў нетаропка лорд Генры. Містер Дорыан Грэй? А хто гэта такі? Спытаў лорд Фёрмар, ссунуўшы сівыя калматыя бровы. Вось пра гэта я і жадаў бы даведацца, дзядзя Джордж. Зрэшты, што-нішто мне пра яго вядома. Ён унук апошняга лорда Келса, а маці яго была з сям'і Деверо, лэдзі Маргарет Деверо. Мне хацелася б, каб вы расказалі пра яе, што яна сабой уяўляла, за каго выйшла замуж, бо вы ў свой час ведалі практычна ўсіх. Так, можа быць, вы і пра яе нешта памятаеце? З містарам Грэем я пазнаёміўся літаральна на днях, і ён мяне вельмі цікавіць. Унук Келса. Задуменна паўтарыў стары. Унук Келса. А як жа ж? Помню. Я даволі добра ведаў яго маці. Мне здаецца, я нават прысутнічаў на яе хрэсьбінах. Яна была незвычайна прыгожая дзяўчына, гэтая Маргарет Деверо. А калі яна збегла з нейкім маладым чалавекам, у якога не было за душой ні пені, усе мужчыны проста з глузду з'ехалі. Ён быў практычна нікім, сэр. Малодшым афіцэрам у нейкім там пяхотным палку ці нешта ў гэтым родзе. Так яно і было. Я добра ўсё памятаю, нібыта гэта здарылася толькі учора. Небарака быў забіты на дуэлі ў СПА, праз некалькі месяцаў пасля таго, як яны ажаніліся. Вельмі брудная гісторыя. Пляткарылі, быццам Келса наняў нейкага нягодніка, бельгійскага авантурыста, шчодра заплаціўшы яму за паслугі. І той, публічна абразіўшы яго зяця, насадзіў маладога чалавека на шпагу, як голуба на ражон. Справу, вядома ж, замялі, але даліпан лорду Келса яшчэ доўга пасля гэтага прыходзілася вячэраць у поўнай адзіноце, калі ён з'яўляўся ў клубе. Дачку сваю, як мне потым казалі, ён прывез дадому, але яна з ім ніколі не размаўляла з таго часу. Так, сумная гісторыя. Праз нейкі год памерла і дзяўчына. Дык, значыцца, выходзіць, у яе быў сын. А я і забыўся пра гэтую гісторыю. Цікава, як ён выглядае? Калі ўвесь пайшоў у маці, то мусіць азорны малы. Ён вельмі паглядны малады чалавек, пацвердзіў лорд Генры. Спадзяюся, ён патрапіць у добрыя рукі, працягваў лорд Фёрмар. Калі Келса не абдзяліў яго ў завяшчанне, маладому чалавеку дастанецца цэлае багацце. Ды і ў яго маці грошы таксама былі. Яна ўспадкавала ад дзеда ўвесь маёнтак Селбі. А дзед яе, між іншым, Келса ненавідзеў, бо лічыў яго жудасным скнарай. Той і сапраўды быў жміндай. Памятаю неяк, ён прыехаў у Мадрыд. Тады я яшчэ жыў у Іспаніі. Дык мне, чорт вазьмі, прыйшлося парадкам чырванець за яго. Каралева шмат разоў пыталася ў мяне наконт гэтага дзіўнага англійскага арыстакрата, які вечна лаецца з рамізнікамі з-за кожнай манеты. Аб ім там нават хадзілі анекдоты. Потым я яшчэ цэлы месяц не адважваўся паказацца пры двары. Спадзяюся, Келса абышоўся са сваім унукам хоць кропельку лепш, чым з мадрыдскімі рамізнікамі. Гэтага я не ведаю, адказаў лорд Генры. Дорыан яшчэ непаўналетні, але, мне здаецца, ён будзе добра забяспечаны. Яму ўжо належыць Селбі, я сам чуў ад яго пра гэта. Дык вы кажаце,
што яго маці была прыгажуняй? Маргарэт де Веро была самым дасканалым стварэннем, якое мне даводзілася бачыць. І я ніколі не мог зразумець, што прымусіла яе так зрабіць, бо яна магла выйсці за любога. Сам Карлінгтон быў ад яе ў захапленні, але беда ў тым, што яна была рамантычнай натурай. У яе сямействе такімі былі ўсе жанчыны. Мужчыны там былі абы што нейкае, а вось жанчыны, далі Бог, былі выдатныя. Карлінгтон на каленях перад ёй стаяў, ён сам мне расказваў. Але яна толькі смяялася з яго. Хоць у той час цяжка было знайсці ў Лондоне дзеўчыну, якая б не марыла пра яго. Так, дарэчы, Гары, калі ўжо размова зайшла пра абсурдныя шлюбы, скажы мне, што за глупства кажа твой бацька наконт Дартмура, быццам ён збіраецца ажаніцца з амерыканкай? Няўжо ж англічанкі для яго недастаткова добрыя? Разумееце, дядя Джордж, жаніцца на амерыканках стала вельмі модным. А я кажу, што лепш за англійскіх жанчын нікога на свеце няма, і лорд Фёрмар стукнуў кулаком па стале. Усе робяць стаўку толькі на амерыканак. Я чуў, іх ненадоўга хапае, буркнуў стары джентльмен. Так, заезды на доўгія дыстанцыі іх стамляюць, але ў скачках з перашкодамі ім не бывае роўных. З лёту бяруць бар'еры. Думаю, Дартмур не адкруціцца. А хто яе бацькі? Пацікавіўся лорд Фёрмар, калі, канечне, яны ў яе ўвогуле ёсць. Лорд Генры пакруціў галавой. Амерыканкі гэтак жа ўмела хаваюць сваіх бацькоў, як англічанкі сваё мінулае, сказаў ён, устаючы. Нябось, татка яе нейкі пастаўшчык свініны. Хачу на гэта спадзявацца, дзядзя Джордж. Дартмуру ў гэтым выпадку вельмі пашанцавала. Кажуць, што пастаўшчык свініны самая прыбытковая прафесія ў Амерыцы, пасля палітыкі, зразумела. А яна хоць спанараўная. Як і большасць амерыканак, яна трымаецца так, быццам яна прыгажуня. У гэтым увесь сакрэт іх прывабнасці. Чаму ж яны не застаюцца ў сваёй Амерыцы? Бо нас заўсёды запэўніваюць, што тамака проста рай для жанчын. Так і ёсць. Менавіта таму яны, падобна Еве, імкнуцца хутчэй пакінуць яго, прамовіў лорд Генры. Што ж, да пабачэння, дядя Джордж. Я мушу ісці, інакш спазнюся на абед. Дзякуй за вычарпальную інфармацыю. Мне падабаецца ведаць пра сваіх новых сяброў усё і нічога пра старых. А дзе ты сёння абедаеш, Гары? У цёткі Агаты. Я сам напрасіўся да яе ў госці, заручыўшыся запрашэннем і для містера Грэя. Ён, дарэчы, яе новы пратэжэ. Скажы сваёй цётцы Агаце, Гары, каб яна больш не даймала мяне сваімі просьбамі аб ахвяраваннях. Яны мне ўжо ачамярэлі. Гэтая дастойная дама, відаць, вырашыла, што ў мяне няма іншых спраў, акрамя як выпісваць чэкі на яе дурныя прыхамаці. Добра, дзядзя Джордж, я ёй скажу, але не думаю, што гэта дапаможа. Людзі, схільныя да філантрапічных ідэй, не маюць уяўлення пра чалавекалюбства. Гэта іх галоўная адметная рыса. Стары джентльмен прыхільна хмыкнуў і паклікаў слугу, каб той праводзіў госця. Лорд Генры прайшоў міма пасажа на Бёрлінгтон-стрыт і накіраваўся да Барклі-сквер. Такім чынам, зараз ён ужо нешта ведае аб паходжанні Дорыяна Грэя. Нават расказаная ў агульных рысах, пачутая ім гісторыя ўсхвалявала яго перш за ўсё тым, што гэта была зусім незвычайная і, па сутнасці, амаль сучасная гісторыя кахання. Пекная жанчына ахвяруе ўсім на свеце, дзеля ўсё паглынальнай жарсці.
Утрапёнае шчасце доўжыцца нядоўга, усяго толькі некалькі тыдняў. Ідылія перарываецца страшным, здрадлівым злачынствам. Пасля гэтага месяцы маўклівай роспачы і народжанае ў пакутах дзіця. Маці сыходзіць у магілу, а хлопчык застаецца поўным сіратой у руках дэспатычнага старэчы, які яго не любіць. Да, у гэтага юнака вельмі цікавая перадгісторыя. Яна па-новаму малюе яго, надае яму яшчэ больш чароўнасці. За вытанчанай прыгажосцю заўсёды хаваецца нешта трагічнае. Як жа шмат пакут патрабуецца ў свеце, каб магла расцвісці нават самая сціплая кветка. Учора ўвечары, калі яны вячэралі ў клубе, Дорыан быў надзвычайна чароўны. Ён сядзеў за сталом насупраць яго, лёгкая нясмеласць таілася ў яго вачах. Рот быў напаўадкрыты, з выразам сарамлівага задавальнення. У цені чырвоных абажураў над свечкамі далікатна-ружовы колер яго твару здаваўся больш насычаным, а захопленае здзіўленне больш непасрэдным. Размаўляць з ім было ўсё роўна, што іграць на самай эксклюзіўнай скрыпцы, якая адгукаецца на найлягчэйшы дотык смычка да яе струн. Ах, як жа ж гэта захапляльна уплываць на іншых людзей! Нішто не можа параўнавацца з гэтым. Укласці сваю душу в чыюсьці дасканалую форму, хоць на кароткі час. Чуць водгукі сваіх уласных думак і поглядаў, узбагачаных сімфоніяй энтузіязму і маладосці. Перадаць іншаму свой настрой і душэўны стан, як быццам гэта нейкія найтанчэйшыя флюіды ці найэкзатычнейшыя пахі. Усё гэта дастаўляе невычэрпную радасць. Магчыма, самую вялікую радасць, якую можа зведаць чалавек у наш меркантыльны вульгарны час з яго грубымі пачуццёвымі асалодамі і абмежаванымі прыземленымі ідэаламі. Гэты хлопчык, з якім ён, дзякуючы незвычайнай выпадковасці, пазнаёміўся ў майстэрні Бэзіла, прыметная істота, але з яго можна выліпіць нешта яшчэ больш цудоўнае. У яго ёсць усё. І абаянне, і юнацкая чысціня, і краса, параўнальная толькі з той, якую захавалі для нас у мармуры старажытныя грэкі. Пад нечым уплывам ён можа ператварыцца ў каго заўгодна, і ў сапраўднага тытана, і ў нікчэмную марыянетку. Як шкада, што такой прыгажосці наканавана змарнець. Ну а што ж Бэзіл? З псіхалагічнага пункта гледжання ён на рэдкасць цікавая асоба. Бэзілу даступны новая манера жывапісу і свежае ўспрыманне жыцця, падказаныя яму, як не дзіўна, адной толькі бачнай прысутнасцю таго, каго ён малюе, і хто сам пра гэта нават не здагадваецца. Маўклівая сутнасць, якая жыла ў змрочнай пушчы і блукала нікім не заўважаная ў чыстым полі, раптоўна з'явілася яму ў вобразе лясной німфы, не баючыся яго, таму што душою сваёй ён даўно ўжо шукаў яе, і ў ім нарэшце абудзіўся рэдкі дар бачыць цудоўную рэч, калі простыя формы і абрысы звычайных прадметаў становяцца вытанчанымі, набываючы своеасаблівае сімвалічнае значэнне. Так, нібы яны самі з'яўляюцца ўвасабленнем нейкіх іншых, больш дасканалых форм, чыім матэрыяльным ценем ім даводзіцца быць. Да чаго ж усё гэта незвычайна і загадкава? Падобныя з'явы вядомы з незапомных часоў, і першую спробу растлумачыць іх зрабіў Платон, які быў мастаком у царстве філасофіі. А Буанароці увасобіў іх у высечаных ім статуях, гэтых санетах з каляровага мармуру. Але ў цяперашнія часы здольнасць бачыць гэту цудоўную рэч найвялікшая рэдкасць.
Ну што ж, падумаў лорд Генры, ён паспрабуе быць для Дорыена Грэя тым, кім сам Дорыен, не здагадваючыся пра гэта, быў для мастака, які стварыў яго цудоўны партрэт. Ён будзе рабіць усё, каб падпарадкаваць Дорыена сваёй волі. Ён ужо і цяпер шмат у чым дасягнуў гэтага. І тады душа гэтага юнака будзе цалкам належаць яму. Так, гэта чароўнае дзіця кахання і смерці неадольна прыцягвала яго. Лорд Генры рэзка спыніўся і азірнуў суседнія дамы. Пераканаўшыся, што дом яго цёткі застаўся далёка ззаду, ён усміхнуўся і павярнуў назад. Калі ён увайшоў у крыху змрочны пярэдні пакой, дварэцкі паведаміў яму, што ўсе ўжо за сталом. Лорд Генры аддаў аднаму з лёкаяў капялюш і кіёк і прайшоў у сталовую. «Ты не можаш не спазняцца, Гары!» — усклікнула яго цётачка, дакорліва ківаючы галавой. Ён папрасіў прабачэння, прыдумаўшы на хаду немудрагелістае тлумачэнне. Потым заняў вольнае месца побач з гаспадыняй дома і абвёў позіркам прысутных. Дорыен, які сядзеў у іншым канцы стала, успыхнуў ад радасці і сарамліва кіўнуў яму галавой. Насупраць яго сядзела герцагіня Харлі, якую любілі ўсе, хто быў з ёй знаёмы. На здзіўленне ўраўнаважаная і дабратлівая дама вялізных, амаль архітэктурных прапорцый. Калі размова ідзе не пра герцагінь, сучасныя гісторыкі звычайна ўжываюць у дачыненні такіх жанчын слова «тлустая». Справа ад яе сядзеў сэр Томас Бёрден, член парламента і радыкал у палітычным жыцці, гурман і вальнадумец у жыцці прыватным, з-за чаго ён нязменна прытрымліваўся вядомага мудрага правіла абедаць з кансерватарамі, а вольны час праводзіць з лібераламі. Суседам герцагіні па левую руку быў містер Эрскін з маёнтка Трэдлі, вельмі прыемны і культурны пажылы джентльмен, аднак вельмі негаваркі, паколькі, як ён аднойчы паведаміў лэдзі Агаце, усё, што ён хацеў сказаць, ён ужо сказаў яшчэ да 30гадовага ўзросту. Побач з самім лордам Генры сядзела місіс Ванделёр, адна з даўніх сябровак яго цёткі. Сапраўды святая жанчына, але апранутая настолькі безгустоўна і неахайна, што яе можна было б параўнаць з малітоўнікам у таннай кепскай вокладцы. На шчасце для яго, суседам місіс Ванделёр з іншага боку быў лорд Фодэль, лысы мужчына сярэдніх гадоў, вялікага розуму, але пасрэдных здольнасцяў, бясколерны, як справаздача міністра ў палаце абшчын, з якім яна гутарыла ва ўласцівай такім дабрадзейным жанчынам, як яна, перабольшана сур'ёзнай манеры, недаравальнай на погляд лорда Генры загана, ад якой немагчыма пазбавіцца. «Мы абмяркоўваем беднага Дартмура, лорд Генры», звярнулася да яго герцагіня, ветла кіўнуўшы яму пра стол. «Як вы лічыце, ён сапраўды збіраецца ажаніцца з гэтай чароўнай маладой асобай?» «Так, герцагіня, я мяркую, яна ўжо гатова зрабіць яму прапанову». «Які жах!» — усклікнула лэдзі Агата. «А божухна, хто-небудзь павінен умяшацца». Я чуў з самых надзейных крыніц, што яе тата ў Амерыцы трымае галантарэйную краму, дзе гандлююць сухімі таварамі, з пагардлівым выглядам прамовіў сэр Томас Бёрден. А вось мой дзядзька, лорд Фёрмер, выказаў здагадку, што яе бацька пастаўшчык свініны, сэр Томас. Сухія тавары? А што амерыканцы маюць на ўвазе пад сухімі таварамі? Пацікавілася герцагіня, у здзіўленні ўзнімаючы пульхныя рукі і робячы націск на слове «амерыканцы». «О, амерыканскія раманы!» — адказаў лорд Генры, прымаючыся за курапатку. Герцагіня
здатанавалася праз такі яго адказ. «Не слухайце яго, дарагая», – шапнула ёй лэдзі Агата. «Ён ніколі нічога не кажа ўсур'ёз». Калі адкрылі Амерыку, уступіў у размову член парламента ад радыкалаў і пачаў прыводзіць нясцерпна нудныя факты з гісторыі гэтай краіны, як і ўсе, хто імкнецца поўнасцю вычарпаць прадмет свайго красамоўства, ён значна раней вычарпаў цярпенне сваіх слухачоў. Герцагіня цяжка ўздыхнула і вырашыла скарыстацца сваёй прэрагатывай арыстакраткі перабіваць суразмоўцаў. «Божа, лепш бы ўжо і не адкрывалі яе ўвогуле», – усклікнула яна, «бо з-за гэтых амерыканак у нашых дзяўчат не застаецца ніякіх шансаў выйсці замуж, а гэта жахліва несправядліва». «Хто ведае, а можа быць, Амерыку зусім і не адкрылі», – задуменна вымавіў містер Эрскін, «а толькі крыху прыадчынілі». Я сваімі вачамі бачыла прадстаўніц яе насельніцтва, з некаторай няўпэўненасцю прамовіла герцагіня. І трэба прызнаць, большасць з іх аказаліся вельмі прыўдалымі. Да таго ж апранаюцца цудоўна. Усе свае туалеты замаўляюць з Парыжа. Я, на жаль, не магу сабе гэтага дазволіць. Лічыцца, што калі паміраюць добрыя амерыканцы, яны пераносяцца ў Парыж, сказаў, пасмейваючыся, сэр Томас, які валодаў невычэрпным запасам паношаных досціпаў. «Няўжо?» – здзівілася герцагіня. «А куды ж у такім выпадку трапляюць пасля смерці дрэнныя амерыканцы?» «Вяртаюцца ў Амерыку», – прамармытаў лорд Генры. Сэр Томас нахмурыў бровы і сказаў, звяртаючыся да лэдзі Агаты: «Баюся, ваш пляменнік прадузята ставіцца да гэтай вялікай краіны. Я аб'ездзіў яе уздоўж і ўпоперак, прычым у маім распараджэнні заўсёды быў асобны вагон, і наогул мяне прымалі надзвычай гасцінна. І магу вас запэўніць, што наведванне Амерыкі ў значнай ступені пашырае кругагляд». «Няўжо для пашырэння кругагляду абавязкова ехаць у Чыкага?» – жаласна спытаў містер Эрскін. «Я б ніколі не адважыўся на такое падарожжа». Сэр Томас зрабіў выразны жэст рукой. Для містера Эрскіна увесь свет умяшчаецца ў яго кніжных паліцах, а мы, людзі дзеяння, хочам бачыць свет на свае ўласныя вочы, а не чытаць пра яго ў кнігах. Амерыканцы надзвычай цікавы народ, і яны вельмі цвяроза думаюць. Здаецца, гэта іх галоўная рыса. Так, містер Эрскін, гэта вельмі разважлівыя людзі. Паверце мне, амерыканцы ніколі не робяць глупстваў». «Які жах!» – выклікнуў лорд Генры. «Я яшчэ магу змірыцца з адкрытай сілай, але адкрытая разважлівасць невыносна. Кіравацца адным толькі розумам, у гэтым ёсць нешта нядобрасумленнае. Гэта як здраджваць інтэлекту». «Не разумею, што вы хочаце гэтым сказаць?» – адазваўся сэр Томас, чырванеючы. «Зато і я вас разумею, лорд Генры», – з усмешкай прамармытаў містер Эрскін. «У парадоксах ёсць сваё хараство, але…» – не супакойваўся баранет. «Хіба гэта быў парадокс?» – вымавіў містер Эрскін. «А мне так не падалося. Хаця, магчыма, вы маеце рацыю. Але нават калі і так, парадоксы пракладваюць нам шлях да ісціны, і каб спазнаць рэальнасць, мы павінны ўбачыць, як яна балансуе на цыркавым канаце. Пра праўдзівасць ісцін мы можам разважаць толькі тады, калі яны становяцца акрабатамі». «Бацюхны мае, як жа ж вы, мужчыны, любіце спрачацца!» – уздыхнула лэдзі Агата. «Да таго ж, я і паняцця не маю, пра што ідзе гаворка. Дарэчы, Гары,
Я жахліва на цябе сярдзітая за тое, што ты адгаворваеш нашага мілага містара Дорыяна Грэя праведваць гэтых няшчасных у Істэндзе. Запэўніваю цябе, яго дапамога будзе проста неацэннай. Ім вельмі спадабаецца, як ён грае. А я хачу, каб ён граў для мяне, усміхнуўся лорд Генры і, зірнуўшы ў бок Дорыяна, злавіў на сабе яго ўдзячны погляд. Але яны так пакутаюць у гэтым сваім Вайтчэпеле, працягвала настойваць лэдзі Агата. Я магу спачуваць чаму заўгодна, акрамя пакут, паціснуў плячыма лорд Генры. Пакуты не выклікаюць у мяне спагады. Занадта яны агідныя, занадта жудасныя, занадта гнятлівыя. У цяперашняй модзе спачуваць тым, хто пакутаюць, ёсць нешта вельмі хворае. Спачуваць у правым сэнсе гэтага слова трэба прыгажосці, яркім фарбам, радаснаму адчуванню жыцця. І чым менш мы будзем казаць пра сацыяльныя язвы, тым лепш. Але Істэнд праблема вельмі сур'ёзная, заўважыў сэр Томас, ківаючы галавой. Несумненна, пагадзіўся малады лорд. Але гэта праблема рабства, а мы спрабуем яе вырашыць шляхам забаўляння рабоў. Палітык пільна паглядзеў на яго і спытаў: і якім жа чынам, на ваш погляд, гэту сітуацыю можна змяніць? Лорд Генры засмяяўся. Я б нічога не стаў мяняць у Англіі, акрамя надвор'я, сказаў ён. І наогул, мне больш даспадобы філасофскае сузіранне. Але ўсё ж я магу сказаць, што паколькі 19 стагоддзе абанкруцілася, прычым з-за праяў залішняга спачування, нам варта было б часцей звяртацца да навукі, якая верне нас на правільны шлях. Каштоўнасць эмоцый у тым, што яны чмуцяць нам галаву, а каштоўнасць навукі у тым, што яна зусім не эмацыянальная. Але ж на нас ляжыць такая адказнасць, нясмела ўступіла ў размову місіс Ванделёр. Так, вялікая адказнасць, падтрымала яе лэдзі Агата. Лорд Генры пераглянуўся праз стол з містарам Эрскінам і прамовіў: чалавецтва ставіцца да сябе занадта ўжо сур'ёзна. Гэта яго першародны грэх. Калі б пячорныя людзі ўмелі смяяцца, гісторыя пайшла б зусім іншым шляхам. Вы мяне вельмі суцешылі, прабуркавала герцагіня. Я ўвесь час адчуваю сябе вінаватай, калі бываю у вашай мілай цётачкі, таму што Істэнд мяне зусім не цікавіць. А зараз я змагу глядзець ёй у вочы, не чырванеючы. Але чырвань жанчынам вельмі да твару, герцагіня, заўважыў лорд Генры. Толькі калі яны маладыя, адказала яна, а калі чырванее такая старая, як я, дык гэта вельмі дрэнны знак. Ах, лорд Генры, навучыце мяне, як зноў стаць маладой. Падумаўшы з хвіліну, лорд Генры спытаў, гледзячы на яе праз стол: ці можаце вы, герцагіня, прыгадаць хаця б адну вялікую памылку, якую вы зрабілі ў раннім юнацтве? Баюся, далёка не адну, імпэтна прамовіла яна. У такім разе зрабіце іх ізноў, прамовіў ён без ценю усмешкі. Каб вярнуць сваю маладосць, дастаткова паўтарыць яе бязглуздасці. Якая цудоўная тэорыя, усклікнула герцагіня. Абавязкова праверу яе на практыцы. Якая небяспечная тэорыя, працадзіў сэр Томас. Лэдзі Агата толькі моўчкі паківала галавой, але было відаць, што словы пляменніка яе забаўляюць. Містер Эрскін слухаў з вялікай увагай. Так, працягваў лорд Генры, гэта адна з вялікіх тайнаў жыцця. У нашы дні большасць людзей памірае ад разважнасці, якая авалодвае імі ўсё больш і больш. І толькі калі ўжо занадта позна, яны пачынаюць усведамляць, што адзінае, аб чым чалавек ніколі не шкадуе, дык гэта яго памылкі.
Усе за сталом рассмяяліся. А лорд Генры працягваў свавольна гуляць з гэтай думкай. Ён то жагліраваў ёю, гарэзліва відазмяняючы, то дазваляў ёй выслізнуць, адразу ж наноў здаганяючы. Ён расфарбоўваў яе ілюзіямі і акрыляў парадоксамі. І тады гэты хваласпеў неразважлівасці паўзнімаўся да найвышэйшых вяршынь філасофіі, з-за чаго сама філасофія здабывала былую маладосць. І заварожаныя вар'яцкай музыкай асалоды, падобныя да вакханкі ў залітым віном уборы і ў вянку з плюшчу, пускалася ў скокі па ўзгорках жыцця, насміхаючыся з цвярозасці марудлівага селена. Пры яе з'яўленні факты, нібыта перапуджаныя лясныя духі, пускаліся на ўцёкі. Яе белыя ногі ціснулі вінаград у велізарнай давільні, ля якой сядзіць мудры Амар Хаям. І журкатлівы сок клікатаў вакол яе аголеных лытак, хвалямі пурпурных бурбалак, цякаючы затым раўчукамі чырвонай пены па чорных скоцістых сценках чана. Гэта была натхнёная імправізацыя. Лорд Генры адчуваў на сабе неадрыўны позірк Дорыана Грэя і ўсведамленне таго, што сярод прысутных ёсць чалавек, чыю душу яму хацелася б прычараваць, надавала яго дасціпнасці незвычайную вастрыню, а яго ўяве асаблівую маляўнічасць. Яго маналог быў бліскучы, фантастычны, безадпавядальны. Ён заваражыў сваю аўдыторыю, якая слухала кожнае яго слова і сустракала захопленым смехам асабліва ўдалыя месцы. А Дорыан Грэй увесь гэты час сядзеў, нібы загіпнатызаваны, утаропіўшыся вачыма ў лорда Генры. Па яго вуснах раз-пораз прабягала ўсмешка, а ў пацямнелых вачах здзіўленне змянялася задумлівасцю. Раптам у пакой бесцырымонна ўварвалася рэальнасць у вобразе слугі, апранутага ў ліўрэю, які далажыў герцагіні, што яе чакае экіпаж. Герцагіня зрабіла жартаўлівы жэст перабольшанай роспачы і ўсклікнула: «Якая непамыснасць, але я мушу з'ехаць. Я павінна забраць з клуба мужа, а затым адвесці яго на нейкі дурнейшы сход у пакоях Віліса, на якім ён абавязаны быць старшынёй. Калі спазнюся, ён жудасна раззлуецца, а я пазбягаю якіх-небудзь сцэн у гэтым капялюшыку. Ён вельмі далікатны. Адно рэзкае слова, і ад яго нічога не застанецца. Не ўтрымлівайце мяне, дарагая Агата. Да пабачэння, лорд Генры. Вы неймаверна цудоўны, і ў той жа час вы сапраўдны разбуральнік маралі. Я, дапраўды, не ведаю, што думаць аб вашых тэорыях. Абавязкова прыязджайце да нас абедаць як-небудзь над вячоркам, напрыклад, у ваўторак. Вы нікуды не запрошаны ў ваўторак. Дзеля вас, герцагіня, я каму заўгодна гатовы адмовіць, сказаў з паклонам лорд Генры. Ах, як гэта міла з вашага боку і адначасова няправільна, усклікнула герцагіня. Глядзіце ж, лорд, прыязджайце. І яна, у суправаджэнні лэдзі Агаты і іншых дам, велічна выплыла з пакоя. Калі лорд Генры вярнуўся на месца, да яго падсеў містер Эрскін і паклаў руку яму на плячо. Вы прамаўлялі так складна, быццам чыталі ўслых нейкую кнігу. Дык чаму б вам не напісаць яе на самай справе? Я надта люблю чытаць кнігі, містер Эрскін, каб самому іх пісаць. Хоць мне сапраўды хацелася б напісаць раман. Раман такі ж выдатны, як персідскі дыван, і такі ж нерэальны. Але ў Англіі чытаюць толькі газеты, падручнікі і энцыклапедыі. Англічане, у адрозненне ад усіх іншых народаў, зусім не шануюць прыгажосць літаратуры. Баюся, тут вы маеце рацыю, адазваўся містер Эрскін. Я і сам некалі марыў стаць пісьменнікам, але даўно адмовіўся ад гэтай думкі. А цяпер, мой дарагі юны сябар, калі мне будзе дазволена вас так называць,
я хацеў бы задаць вам адно пытанне. Вы сапраўды верыце ў тое, што казалі нам за абедам? Я вже і не памятаю, што казаў, усміхнуўся лорд Генры. Мусі быць нейкае глупства. Так, поўную лухту. Па праўдзе сказаць, вы мне здаяцеся чалавекам надзвычай небяспечным. І калі з нашай добрай герцагіняй здарыцца якая-небудзь бяда, усе мы будзем лічыць вінаватым перш за ўсё менавіта вас. І тым не менш, мне было б цікава пагутарыць з вамі пра жыццё. Людзі майго пакалення жудасна нудныя. Калі вы адчуеце, што стаміліся ад Лондона, прыязджайце да мяне ў Трэдлі, і там, за шклянкай цудоўнага бургундскага, якое, шчаслівы паведаміць вам, у мяне маецца ў дастатковай колькасці, вы мне падрабязна выкладзеце сваю філасофію асалод. З найвялікшым задавальненнем. Лічу за гонар пабываць у вас у Трэдлі, дзе такі сардэчны гаспадар і такая выдатная бібліятэка. Вы яе ўпрыгожыце сваёй прысутнасцю, адазваўся стары джентльмен. Ну а цяпер пайду развітаюся з вашай чароўнай цётачкай. Мне час адпраўляцца ў Атэнеум, каб паспець да таго часу, калі мы звычайна там збіраемся, каб разам борухі вадзіць. У поўным складзе, містер Эрскін? Так, усе 40 чалавек у 40 крэслах. Такім чынам мы рыхтуемся стаць англійскай акадэміяй літаратуры. Лорд Генры засмяяўся і таксама ўстаў. Ну, а я пайду ў Гайд-парк, сказаў ён услед містару Эрскіну. Калі ён выходзіў з пакоя, яго спыніў Дорыан Грэй. «Можна мне з вамі?» – спытаў юнак, дакрануўшыся да яго рукі. «Але вы, здаецца, абяцалі Бэзілу Холварду зазірнуць да яго сёння», – адказаў лорд Генры. «Мне больш хочацца пабыць з вамі. Так, я дакладна адчуваю, што павінен пайсці з вамі. Прашу вас, дазвольце. І абяцайце, што будзеце ўвесь час са мной размаўляць. Ніхто так цікава не гаворыць, як вы». «О, я ўжо сёння дастаткова нагаварыўся», – усміхнуўся лорд Генры. «Зараз мне жадаецца проста шпацыраваць па парку і моўчкі сузіраць жыццё. Што ж, калі вам так хочацца, хадземце сузіраць разам».